Вераніцы Слязенко 13, і уже 3 гады яна займаецца параплаваннем. Дзяўчынка майстар спорту, член нацыянальнай зборнай. Нягледзячы на інваліднасць па зроку, Вераніка стала чэмпіёнкай краіны і стыпендыятам аблвыканкама. Зараз у яе графіку няма пауз. Спартсменка рыхтуецца да галоўнага старту сезона ліпеньскага чэмпіянату Беларусі ў Брэсце. Сваім прыкладам яна даказвае, бар'еры існуюць толькі ў свядомасці. Вообще я занималась с 7 лет, но потом уже, когда стала профессионально заниматься, с 10 лет. Никогда не сдаваться, идти вперед и ничего не бояться. Мэта ініцыятывы вышэй за свае магчымасці – стварэнне роўных умоў для ўсіх і пошук спартыўных талентаў. Арганізатары аб'ядналі на адной дарожцы вопытных трэнераў, юніёраў і малых, якія толькі робяць першыя крокі ў вадзе. И основной целью данных соревнований выявить перспективных детей. А те, кто на подходе, для них авторитетом будут те детки, которые займут места, и будет дальнейший стимул развивать себя в направлении плавания и достигать нового уровня и новых результатов. У якасці ўзнагарод для самых маленькіх квіткі ў цырк на новую праграму. Для старэйшых падарункавыя сертыфікаты. Таксама падзякамі адзначылі трэнерскі састаў, які вядзе атлетаў да вяршыняў. В преддверии Дня работника физической культуры и спорта мы решили организовать мероприятие, которое будет касаться наших особенных детей. Почему особенных? Потому что это дети, которые преодолевают свои возможности, преодолевают то, что, может быть, обычный простой человек считает барьером. А они это могут, они это делают. Дабрачынная акцыя ў Гомелі не проста спаборніцтвы, а маніфест сілы духу. Яна служыць яркім напамінам пра тое, што перамогі пачынаюцца з веры ў сябе. Крысціна Іванушкіна, Вольга Гайдаш, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».